Не садиться пьяным за руль ніколі ні пры якіх абставінах. Гэта не правіла аўтаэтыкету, а самае галоўнае жыццёвае правіла. На жаль, не ўсе яго прытрымліваюцца. За амаль 430 44 здарэнні на тэрыторыі вобласці адбыліся сёлета па віне менавіта п'яных вадзіцеляў. Чым абарочваецца такое ДТЗ не на сухіх лічбах, а на рэальных гісторыях, прапануюць паглядзець супрацоўнікі ДАІ Брэсцкай вобласці. Інспектары ініцыявалі новую для сябе форму барацьбы з аматарамі алкагольных напіткаў кіроўцамі. С учетом череды приближающихся праздников, ГАИ в особенности акцентирует внимание на предупреждении ДТП с участием нетрезвых участников дорожного движения. Мы пошли по пути антитабачной профилактики и разработали наклейки, на которых написано «Садись за руль с трезвой головой». Рядом расположен QR-код, который выводит на видеоролик по предупреждению ДТП с участием нетрезвых водителей. Што, як не чужая драматычная гісторыя, можа прымусіць задумацца тых, хто яшчэ не зрабіў свой канчатковы выбар – алкаголь альбо аўтамабіль. Кадры сапраўднага жыцця, якое змянілася назаўсёды ў кожнага з удзельнікаў п'янага ДТЗ, дазволіць убачыць спецыяльны QR-код. Он виноват в смерти собственного сына. Маленький мальчик совсем немного не дожил до своего 3-го дня рождения. Просто собрались с компанией выпить. Дальше... Ідэю чарговы раз паўплываць на свядомасць магчымых парушальнікаў правілаў дарожнага руху з цяжкімі наступствамі падтрымала кіраўніцтва профільнага прадпрыемства. Вынікаў стаў выпуск новай, асабліва пазначанай прадукцыі. Рассмотрев предложение сотрудников ГАИ, мы решили, конечно, остаться не в стороне от этой проблемы. Потому что мы понимаем, алкоголь хорошо только к празднику, но не на дороге. Не пакараць, а папярэдзіць здарэнні з удзелам п'яных кіроўцаў. Тое, што меры прафілактыкі маюць эффект, бачна на конкретных лічбах конкретного района. Мы снизили количество ДТП по вине нетрезвых. В прошлом году за этот период у нас было 4 аварии по вине нетрезвых водителей. В этом году пока ни одного. И, принятыми мерами мы будем продолжать данную тенденцию и особое внимание уделять физическим состояниям водителей и пресекать данные нарушения. Татьяна Будгусаим, Анастасия Цикун, Александр Дершенко, телерадиокомпания «Брест».